200 мільёнаў еўра патрабуе Літва ад Беларусі ў якасці кампенсацыі за шкоду ад міграцыйнага крызісу. Пра гэта гаворыцца ў позве нашай паўночнай суседкі ў міжнародны суд ААН. Гэтак паведамляюць у Міністэрстве юстыцыі Літвы. Тым часам нелегальныя спробы перасекчы мяжу з краінамі еўразвязу з боку Беларусі працягваюцца. А Польшча разглядае магчымасць далучыцца да літоўскай позвы. Тэму працягне Марыя Сысой. Літва падала пазоў у міжнародны суд ААН. Сутнасць абвінавачвання Беларусь парушыла міжнародны пратакол супраць незаконнага увозу мігрантаў. Беларусь павінна ўзяць на сябе адказнасць за арганізацыю маштабнай нелегальнай міграцыі ў Літву. Літва павінна выкарыстоўваць для абароны сваіх нацыянальных інтарэсаў міжнародна-прававыя механізмы. Гэта важны крок да адказнасці і справядлівасці. Міграцыя не можа выкарыстоўвацца як сродак ціску на дзяржавы. Была очевидна искусственность этого процесса, потому это и называется инструментализированной миграцией. Другое, что Беларусь, по сути, она по международным соглашениям, она должна была тоже как бы решать эти вопросы, но она не решала. Она, напротив, она обостряла и нагнетала эту ситуацию. У Міністэрстве юстыцыі Літвы агучылі і першыя ацэнкі стратаў. Больш за 200 мільёнаў еўраў, выдаткаваныя на будаўніцтва фізічных бар'ераў, узмацненне сістэмы назірання і павелічэнне колькасці асабовага складу на мяжы. Прычым гэта толькі за першыя 2 гады міграцыйнага крызісу з 2021 до 2023. Разлікі абяцаюць яшчэ удакладняць. Досвід працы міжнароднага суда ААН паказвае, што тэрмін разгляду можа працягвацца ад 4 до 15 гадоў. У адпаведнасці з артыкулам 94 статута ААН усе рашэнні суда, якія устанаўліваюць аднавіць захаванне міжнародных абавязацельстваў, як і выплаціць кампенсацыю пацярпелай дзяржаве, у гэтай сітуацыі пацярпелай можа быць прызнаная менавіта Літва, з'яўляюцца абавязковымі да выканання. Днямі літоўскі прэзідэнт Гітанас Наўседа прапанаваў далучыцца да пазову іншым краінам, якія таксама пацярпелі ад міграцыйнага крызісу. Польскае міністэрства замежных спраўаў паведаміла, што згоднае з ацэнкаю пра грубае парушэнне Беларусю міжнароднага права і уважліва разглядае прапанову Літвы. Надеемся, что присоединятся к этому иску и латыши, и потом и другие страны, потому что на словах очень многие говорили про преступность белорусского режима. Сейчас пора действовать. Тым часам міграцыйны крызіс на мяжы Беларусі з Польшчай, Літвой і Латвіяй працягваецца. Паводле дзяржаўнай памежнай службы Літвы, толькі 25 траўня не дазволілі трапіць з Беларусі ў Літву 11 мігрантам, а ў Латвію 106. А за дзень да гэтага зафіксавалі 235 спробаў нелегальнага пераходу мяжы з Польшчай. Таксама літоўскія памежнікі палічылі, што ад пачатку крызісу ў весну 2021 года ў краіну не пусцілі амаль 24 тысячы мігрантаў з боку Беларусі. Марыя Сысой, Белсат. Рост заробкаў у Беларусі замарудзіўся. У красавіку выплаты працоўным выраслі толькі на 0,5%, якія да таго ж цалкам з'ела інфляцыя. Паводле Белстату цэны растуць удвая хутчэй за заробкі. За той самы красавік яны падняліся на 1%. Ну і як з гэткімі тэмпамі зарабіць на жыццё? Паводле афіцыйнай статыстыкі, у красавіку сярэдні заробак да вылічэння падаткаў склаў больш за 2600 рублёў. Больш за ўсіх атрымліваюць жыхары Менску, амаль 3500 рублёў, а найменш Віцебшчыны, амаль 2200 рублёў. Што датычыць сфераў працы, найбольшыя заробкі плацяць у галінах інфармацыя і сувязь, фінансавая і страхавая дзейнасць, а таксама будаўніцтва. А вось самыя малыя заробкі у галіне адукацыі. Чыноўнікі беларускага вайскова-прамысловага комплексу хваляцца рэкорднымі кантрактамі. Па выніках правядзення 12-й выставы ўзбраенняў «Мілекс». Між тым, некаторыя з заяўленых кліентаў айчыннага ваенпраму, уласна як і сама Беларусь, знаходзяцца пад міжнароднымі санкцыямі. Тэму працягне Уладзіслаў Корсак. Прэс-канферэнцыя ў амаль пустой зале, ды заявы пра рэкордныя кантракты пасля выставы «Мілекс-2025».
Паводле старшыні дзяржаўнага вайскова-прамысловага камітэту Беларусі Дмітрыя Пунтуса размова ідзе пра амаль 400 мільёнаў долараў. Чыноўнік таксама падкрэсліў, што ў сучасным свеце толькі ўмацаванне ўласнага вайскова-прамысловага комплексу ёсць гарантыяй вагі дзяржавы на міжнароднай арэне. Можно сказать, что пытаются соответствовать духу времени, реальным вызовам современной войны, но из-за ограниченности технических, технологических возможностей, в том числе и из-за санкций, ограниченность именно в этом, не позволяют делать современное вооружение. Для стран, у которых есть доступ к технологиям, это, конечно же, уже вчерашний день. Між тым, паводле афіцыйных звестак, Мілекс 2025 наведалі 50 афіцыйных дэлегацыяў з больш чым 30 краінаў. Асаблівую ўвагу госці, маўляў, звярталі на сістэмы барацьбы з беспілотнікамі, КБ, радар, самыя беспілотнікі ды акопны рэп. І расейцы інвестуюць в беларускую ваенную прамысловасць для таго, каб яна працавала менавіта на патрэбы расійскіх акупантаў. Для того, што гэта адбываецца, відавочна. Лукашенко зараз імкнецца дыверсіфікаваць гэта, але па наяўных дэлегацыях на гэтай выставе не бачна, каб у яго штосьці атрымлівалася. Сапраўды, большасць забірае Расея, аднак беларускую зброю ды паслугі айчыннага ВПК купляюць, напрыклад, Сербія, В'етнам, Азербайджан, Казахстан ды Індыя. У апошнія гады актывізаваўся продаж зброі Угандзе, Судану, Анголе ды Нігерыі. Тое, што робіць беларускі рэжым, лукашысцкі рэжым на міжнароднай арэне у пляне, у тым ліку продажу зброі, гэта элемент шырокай палітыкі Расіі па пабудове гэтай восі зла, якая хоча выступіць супраць дэмакратычнага ліберальнага свету. Расія выкарыстоўвае Беларусь менавіта дзеля таго, каб распаўсюджваць сваю зброю і тым самым падтрымліваць напружанасць у розных кропках свету. У выніку заходніх санкцыяў частка беларускіх продажаў ідзе праз трэція краіны ці з выкарыстаннем пасярэднікаў. Самая ж Расія на выставе Мілекс была прадстаўленая карпорацыяй Ростэх, канцэрнамі Уралвагоназавод і Алмаз-Антэй, групамі кампаніяў Калашнікаў і беспілотныя сістэмы аб'яднанай авіябудаўнічай карпорацыяй. Усе яны таксама пад санкцыямі, бо маюць беспасярэдняе дачыненне да поўнамаштабнай агрэсіі супраць Украіны. Гэтай выставе прысутнічаў імперскі тульскі завод, назву ТК. Вось, па яму бабахнула, калі я не памыляюся, вось зусім недавно, тут гэтай ночы ці папярэдняй. Вось, такія бабахі можна будзе назіраць па тэрыторыі Беларусі на тых заводах, якія вось працуюць на дапамогу расійскай агрэсіі. Каб задаволіць патрэбы ў першую чаргу расійскай ваеннай машыны, усё больш беларускіх прадпрыемстваў змяняе ці пашырае профіль сваёй вытворчасці на вайсковы. Паводле Белполу, калі Лёгмаш у Воршы раней вырабляў абсталяванне для лёгкай прамысловасці, то цяпер выпускае кампаненты для расійскіх градаў. Амкадор наладзіў вытворчасць беспілотнікаў. Стратная ж целеханская фабрыка, чый профіль лыжы і клюшкі, цяпер вырабляе скрыні для артылерыйскіх снарадаў. Агулам колькасць падобных прадпрыемстваў у Беларусі можа сягаць 500. Калі вы чуеце навіны, напрыклад, як ва ўкраіне ў выніку расійскага абстрэлу загінулі 3 дзетак з адной сям'і, будзьце ўпэўненыя, у гэтым паўдзельнічалі таксама эфектыўныя менеджеры і выканаўцы з Беларусі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. І застаемся ў тэме. У Беларусі няма аніякай расійскай ядравай зброі. Таксама няма аніякіх ракетаў «Арэшнік». Пра гэта ў інтэрв'ю выданню «Укрінформ» заявіў кіраўнік службы вонкавай выведкі ўкраіны Олег Івашченка. Паводле яго, Беларусь толькі рыхтуецца да прыняцця ядравай зброі, але сёлета гэта наўрад ці адбудзецца. Шматразовыя заявы Лукашэнкі і Пуціна пра наяўнасць у Беларусі ядравай зброі Олег Івашченка назваў блефам. «Арэшнік» жа, з ягоных словаў, у Беларусі можа быць толькі ў выглядзе дрэва. Таксама ў інтэрв'ю Олег Івашченка вельмі нізка ацаніў баяздольнасць беларускага войска. Маўляў, на маштабныя вайсковыя дзеянні яно няздольнае. На думку Івашченкі, каля 2000 беларускіх салдатаў размешчаныя ля беларуска-украінскай мяжы толькі дзеля адцягвання ўвагі. Івашченка прызнае, што беларусы не хочуць браць удзел у вайне Расіі супраць Украіны, але і адзначае
полную залежнасць Беларусі ад Расіі. І вяртаемся ў Беларусь. Амаль 57 тысяч выпускнікоў школаў сёння здавалі першы цэнтралізаваны экзамен. Адначасова для выпускнікоў мінулых гадоў і каледжаў прайшло цэнтралізаванае тэставанне. У першы дзень экзамену навучэнцы здавалі прадмет на выбар. Большасць абітурыентаў, каля 19 тысяч чалавек, у якасці прадмету на выбар абралі матэматыку. Таксама ў лідарах у гэтай катэгорыі апынуліся біялогія і грамадазнаўства. Другі цэнтралізаваны экзамен пройдзе 29 траўня. Абітурыенты будуць здаваць мовы. На расійскую мову запісаліся 46 тысяч выпускнікоў, на беларускую крыху больш за 10 тысячаў. Трэці экзамен будзе праходзіць 2 і 5 чэрвеня ў выглядзе тэставання. Вынікі цэнтралізаваных экзаменаў будуць вядомыя да 11 чэрвеня. У Беларусі пачынаецца перыяд, які штогод прыносіць дыскамфорт жыхарам краіны, а менавіта планавае адключэнне гарачай вады. Неўзабаве 2 тыдні мыцця ў тазіку чакаюць мінчукоў. Ці ёсць імавернасць, што гарачую ваду вернуць раней і чаму з гэткімі праблемамі не сутыкаюцца жыхары, хаця б той сама Польшчы, высвятляла Ірына Юр'ева. Рыхтуйце рондалі, тазікі ды чайнікі з кіпнем, а інакш вас чакае халодны душ. У Менску пачалі планавае адключэнне гарачай вады. Ад сёння гэткая захада закранула жыхароў цэлага шэрагу вуліцаў з розных раёнаў сталіцы. Застацца без гарачай вады мінчукі меліся яшчэ з 14 траўня. Аднак карэктывы ўнесла надвор'е, надзвычай халоднае для апошняга веснавога месяца. У выніку пастанавілі пачакаць пацяплення. Камунальнікі тлумачаць неабходнасць штогадовага адключэння гарачай вады рыхтаваннем цеплавых сетак да працы падчас ацяпляльнага перыяду. Ды абяцаюць, што час спынення падачы гарачай вады будзе максімальна скарочаны. У выпадку паспяховых выпрабаванняў трубаправодаў цеплавых сетак і адсутнасці дэфектаў, якія патрабуюць выканання незапланаваных рамонтна-аднаўленчых працаў, адключэнне не будзе перавышаць 13 сотняў. Але ці рэальна, што гарачую ваду ў дамы мінчукоў вернуць раней, чым праз 2 тыдні? Я не скажу этого. И раньше такое бывает, но я не знаю, как пойдет в этом году. Зрэшты, у Польшчы ды іншых суседніх з Беларусю краінах еўразвязу такой захады, як планавае адключэнне гарачай вады, няма. В Беларусі засталася яшчэ савецкая сістэма гэтых трубаправодаў, яе трэба мадэрнізаваць. Ну і увогуле сістэма тэхнічнай эксплуатацыі, якая ўжо састарэла фактычна, ну і дагэтуль захоўваецца. Таму згодна з іх рэгламентамі абавязкова трэба праводзіць гэтыя агляды і праверкі. Пры гэтым прафілактыка і летні рамонт цеплавых сетак зусім не гарантуюць таго, што гарачая вада не прападзе зімою пазапланава. Шмат дзе гэтыя трубаправоды ўжо састарэлі і, канешне, яны прыводзяць да аварый, вельмі частых аварый, як мы бачым. У іх становіцца, дарэчы, можа быць нават і болей з-за таго, што гэтых інвестыцый, укладанняў патрэбна з кожным годам ўсё болей і болей, таму што яно накопліваецца. Як мінчукі збіраюцца даваць рады адсутнасці гарачай вады? Паводле апытання ў нашым тэлеграм-канале амаль 40% рэспандэнтаў традыцыйна карыстаюцца рондалямі, 21% аўтаномным воданагравальнікам, 5% удзельнікаў мыюцца ў сяброў ці сваякоў, 4% наведваюць лазню, 1% рэспандэнтаў ходзіць у басейн ці фітнес-цэнтр. Планавае адключэнне гарачай вады ў Менску ды ў іншых рэгіёнах Беларусі штогод праходзіць з траўня да верасня. Ірына Юр'ева, Ян Федарович, Белсат. Ну што ж, у кране вады будзе менш, затое на вуліцы ўсё цалкам наадварот. Залевы і навальніцы Белгідрамет папярэджвае аб неспрыяльным надвор'і ў найбліжэйшыя дні. Напярэдадні разгул стыхіі ўжо абрынуўся на некаторыя рэгіёны краіны. Падрабязней Ірына Драфійчук. 1,5 месячных нормы ападкаў за 12 гадзінаў. Напярэдадні ўвечары і ўначы Віцебск заліло. Аудюха поплыла. Переоценила сейчас такая. Паводле відэо ў сацсетках затапіла некалькі крамаў. Праз няспраўныя ліўнёўкі некаторыя дарогі ператварыліся ў сапраўдныя рэкі, а на вуліцы воінаў-інтэрнацыяналістаў вада вырывалася з ліўнёвай каналізацыі, утвараючы фантан.
У Менску залева выявила дэфекты будаўніцтва. Потоп здарыўся ў элітным жылым комплексе «Зеленая гавань». 4-й этаж, 3-й подъезд. Все затоплено в хламос. У соцсетках з'явіліся відэа, дзе можна пабачыць, як выглядаюць найбольш пацярпелы пад'езд і кватэра нядаўна здадзенага дому на вуліцы Лавандавай. Хотите помочь, что ли? А тэлеграм-канал «Моя краіна Беларусь» апублікаваў прыклад таго, як непагадзь спрыяе салідарнасці. На трасе Ворша-Віцебск дрэва, што звалілася на дарогу, кіроўцы і пасажыры аўтамабіляў прыбралі, не чакаючы МНСнікаў ці спецтэхніку. Неспрыяльнае надвор'е чакаецца і ў бліжэйшыя дні. У аўторак і сераду сіноптыкі абяцаюць моцныя дажджы ва ўсіх рэгіёнах краіны, апроч Берасцейшчыны і Гарадзеншчыны. Ірына Дарафейчук, Белсат.